Вітаємо вас у ефірі «Білорусь 3» калейдоскоп культурних новин. На календарі 2 мая. І по традиції ми починаємо програму загляду значних подій у культурному житті нашої країни. 13-й міжнародний фестиваль «Славянська театральна зустріча» відбудеться з 16 по 19 мая у Гомелі. Міроприємство веде свою історію з 1983 года. За гэты час у фэсте прымалі ўдзел вядучыя тэатральныя калектывы Мінска, Кіева, Санкт-Петербурга, Москвы, Кішынёва, Адэсы і іншых гарадоў блізкага і далёкага замежжа. Сёлета імпрэза пройдзе пад дэвізам «Тэатр будучаму». За некалькі дзён публіка ўбачыць шэраг цікавых пастановак, створаных маладымі аўтарскімі калектывамі, артыстамі, рэжысёрамі і мастакамі з розных куткоў свету. «Шанец, які чакаеш усё жыццё» – так называецца спектакль па матывах п'есы «Лямпачка, якая лунае» Вудзі Алена, які сёння можна ўбачыць на сцэне новага драматычнага тэатра. Гэта першае знаёмства беларускай публікі з творчасцю знакамітага амерыканскага кінарэжысёра, акцёра, прадзюсара, трохразовага ўладальніка прэміі «Оскар» у якасці празаіка і драматурга. Дзеянне спектакля адбываецца ў 40-х годах мінулага стагоддзя. Простая сям'я – тата, мама і двое дзяцей. У кожнага героя ёсць уласныя праблемы, але кожны чакае шанец, які можа стаць адзіным у жыцці. На чарзе цікавыя падзеі, які адбываюцца па-за межамі нашай краіны. У дацкім музеі новая гліптатэка Карлсбергу сярод старажытных твораў мастацтва ёсць не менш унікальная экспазіцыя. Яна ўключае ў сябе 1,5 сотні насоў і вушэй. Калісьці іх прымацавалі да статуі замест згубленых частак, каб зрабіць скульптуры больш прывабнымі. Новая гліптатэка Карлсберга працуе з канца 19-го стагоддзя. Тут ёсць калекцыя работ мастакоў залатога стагоддзя дацкага жывапісу. Таксама ў музеі прадстаўлены творы мастацтва старажытнага Егіпта, Грэцыі і Рыма. Незвычайная экспазіцыя насоў і вушэй з мармуру і гіпсу знайшла сваё месца побач са старажытнымі статуямі. Гэтыя скульптуры вельмі старыя, ім па 2000 і больш гадоў. Нейкі час яны, магчыма, ляжалі ў зямлі, потым іх зноў усталявалі у будынках, з цягам часу яны разбураліся. У старажытных статуй у першую чаргу адбіваліся насы і вушы, радзей канечнасці. Такія скульптуры купляюць неахвотна, і вось рымляне знайшлі выйсце. У Рымі было шмат майстэрняў, дзе рабілі вельмі добрую замену згубленых частак. Потым іх прымацоўвалі да старажытных твораў мастацтва. Часам бралі фрагменты розных скульптур і стваралі з іх адну. Аднак час змяніўся, сёння цэніцца не цэласць скульптуры, а рука майстра. Таму ў дацкім музеі вырашылі вярнуць статуям арыгінальны выгляд і зняць прымацаваныя насы і вушы. Сёння ў калекцыі налічваюцца больш за 100 экспанатаў. Працягваем вывучаць афішу культурных мерапрыемстваў дня і спыняемся на прапанове Нацыянальнага акадэмічнага тэатра імя Янкі Купалы. Сёння ўвечары тут пінскую шляхту даюць. Фарс «Вадэвіль» па п'есі Вінцэнта Дуніна-Марцінкевіча ў пастаноўцы Мікалая Пінігіна стаў з'явай у тэатральным жыцці краіны. За 8 гадоў існавання пастаноўкі на купалаўскай сцэне яе ўбачылі дзясяткі тысяч гледачоў. Знаўцы кажуць, што пінская шляхта абавязковая да прагляду кожнаму. Так што, калі раней ўбачыць спектакль вам не ўдавалася, ёсць магчымасць зрабіць гэта сёння ўвечары. Леанід Нячаеў, стваральнік культавых дзіцячых фільмаў «Прыгоды Бураціна», «Пра чырвоную шапачку», «Рыжы сумленны закаханы» і шэрагу іншых. Яго карціны літаральна прыкоўвалі да тэлеэкранаў не толькі дзяцей, але і дарослых. Заўтра да дня нараджэння кіноказачніка тэлеканал «Беларусь 3» падрыхтаваў да прагляду аўтарскую праграму Александра Дамарацкага «Святло далёкай зоркі» у 12 гадзін 20 хвілін. Сейчас его нету, но он все равно всегда со мной. А ў афішы Мінскага маладзёжнага тэатра сёння спектакль Тацяны Аксёнкінай «Новы роман майго мужа». Гэта дынамічная бытавая камедыя па п'есе Клода Манье «Эрміна», якая сумяшчае ў сабе вясёлы хаос, бліскучы аўтарскі гумар і вечныя чалавечыя каштоўнасці. У пастаноўцы ідзе гаворка пра няўдачлівага ў прафесіі каханні пісьменніка, якому здаецца, што толькі прыгожы знешні выгляд можа вырашыць усе яго праблемы. Але ж ці ў прыгажосці сапраўднае шчасце? Адказ на гэтае пытанне можна знайсці ў сённяшнім спектаклі маладзёжнага тэатра. Прыхільнікі вечнай класікі гэтым вечарам у Вялікім тэатры Беларусі атрымаюць асалоду ад чароўнай музыкі Сергея Пракоф'ева ў балеце «Ромео і Джульетта».
Автор лібрета – білоруський хореограф, народний артист СССР Валентин Єлізар'єв. Історія вічного кохання на сцені Великого театру Білорусі була поставлена у 1988 році. І тим не менш, яна дагэтуль не страціла своєї актуальності. Витончені костюми, яркі декорації і бездакорна хореографія допомогли спектаклю набити популярність і любов як серед глядачів, так і серед театральних критиків. Протягуємо наш культурний промінат у Республіканському театрі білоруської драматургії. Сьогодні показують спектакль «Столиця і раунд» по п'єсі Сергія Гіргеля «Москва радіальна». До речі, сьогодні постановка відзначає свій 10-годовий юбілей. Поставленная на экспериментальной пляцовце центра менавіта 2 мая 2007 года Вольгой Саратокиной, яна дагэтуль присутнічае у репертуары театра. Паводле сюжета, два незнаёмых паміж сабой мужчыны сустрэліся ў пустым вагоне метро, які засеў паміж станцыямі. Магчыма, яны б ніколі не пазнаёміліся, не распачалі гутарку, але, як вядома, выпадковасці не існуе. Для чаго адбылася гэтая нечаканая сустрэча і як яна паўплывае на лёсы герояў, даведацца можна ўжо гэтым вечарам у Республіканскім тэатры беларускай драматургіі. Дадатковым стымулам можа стаць той факт, што «Сталіцы раунд» РТБД паказвае сёння апошні раз. Карыснае баўленне часу майскім вечарам прапануе тэатр-студыя кінаакцёра. Сёння тут паказваюць трагікамедыю з вельмі пагрозлівай назвай «Поле бітвы» па п'есе Святланы Бартохавай. Для жанчыны ўзаемаадносіны з мужчынамі, як поле бітвы, дзе ніколі не будзе пераможцы. У цэнтры ўвагі ўсяго дзейства мужчынская здрада. У спектаклі прапануецца некалькі варыянтаў жаночага погляду на гэтую праблему. Гледачоў чакае сустрэча з Валерыяй Арланавай, Верай Паляковай, Дмітрыем Мухіным, Ірынай Нарбекавай і іншымі акцёрамі трупы тэатра-студыі кінаакцёра. Напярэдадні 9 мая телеканал «Беларусь-3» прапануе да прагляду цыкл дакументальных фільмаў «Грані перамогі». Што аб'ядноўвае голас Юрыя Левітана, легендарны савецкі аўтамабіль ГАЗ-М20 і дату ў календары 7 верасня, пра гэта і многае іншае, што мае дачыненне да адной з самых важных падзей у гісторыі краіны, можна будзе даведацца ў дакументальным цыкле «Грані перамогі». Чарговую серыю праекта «Зброя перамогі» глядзіце заўтра ў 12:45 і 20:20 на «Беларусь-3». Герою падабанага серыяла «Заўсёды кажы заўсёды» Марыя Парошына і Яраслаў Бойка сёння паўстануць перад публікай на гродзенскай сцэне ў лірычнай камедыі «Няскончаны раман». Паводле сюжэта, мужчына і жанчына шмат гадоў кахаюць адзін аднаго. І хоць у іх ёсць сем'і, яны прыходзяць да думкі, што нарэшце сустрэлі сваю палавінку, без якой ўжо не могуць уявіць сваё жыццё. Але як быць са сваімі сем'ямі і абавязкамі перад імі? Адказ можна знайсці гэтым вечарам у гродзенскім драмтэатры. Спектакль стане нагодай паразважаць пра свае ўласныя пачуцці, агледзіцца па баках і стаць больш уважлівым да сваіх каханых. Іранічную драму «Пазычанае шчасце» паводле п'есы Фёдара Палачаніна сёння прапануюць публіцы артысты драматычнага тэатра імя Якуба Коласа ў Віцебску. Фёдар Палачанін – лаўрэат Республіканскай літаратурнай прэміі «Золаты купідон» і літаратурных прэмій імя Владзіміра Караткевіча і імя Петруся Броўкі. Аўтар 15 кніг і шматлікіх публікацый у перыядычных выданнях. Драматурга больш за ўсё хвалююць маральна-этычныя праблемы. Ім прысвечана большасць яго твору, у тым ліку і меладрама «Пазычанае шчасце». У спектаклі расказваецца гісторыя жыцця правінцыялкі ў сталіцы, якое пачалося з няўдалага кахання. Як знайсці падтрымку ў вялікім горадзе і хто пазычыць шчасце? Адказы на пытанне шукаюць у пастаноўцы гэтым вечарам у Віцебскім драмтэатры. Працягваем анансаваць праграмы і праекты, якія з'яўляюцца ў эфіры телеканала «Беларусь-3». Да свята Вялікай Перамогі «Беларусь-3» падрыхтаваў да прагляду цыкл праграм «Яны спявалі за радзіму». Гэта сумесны праект Белтэлерадыёкампаніі дзіцячага хору Республіканскай гімназіі каледжа пры Беларускай дзяржаўнай акадэміі музыкі пра песні вайны, праз якія можна зразумець, чым жылі і што адчувалі людзі ваеннага часу. Заўтра ў чарговай серыі праекта можна будзе пачуць усім вядомую песню «Катюша», а таксама даведацца пра гісторыю яе стварэння, пра аўтараў і першых выканаўцаў. Яны спявалі за радзіму заўтра ў 19:30 на «Беларусь-3». Мы маглі, все не згаварываясь, в адной танальнасці пець эту песню. І она благотворна павлияла даже на развіцце майго голаса. Тэатральных падмосткаў завітаем на выставачныя. Магілёўскі абласны мастацкі музей імя Паўла Масленікава гасцінна запрашае на пастаянную экспазіцыю «Таямніца крыжа».
присвячену страченій святині Юфросінні Полоцької. У музеї застався у першопочатковому вигляді браніраваний покой, де колись заховувався криж, який у 1161 році створив ювелірних справ майстер Лазар Бокша. Відомо, що білоруська святиня зникла під час Великої Чинної війни. З допомогою мінського мастака Валерія Лявоніна покой у Могилевському музеї перетворився у космічну простору, у центрі якої трьохмірна голографічна православна святиня. Убачить на своє очі твори мистецтва і предмети антикваріата, конфісковані брестськими митниками під час їх незаконного вивозу за межу, пропонує Брестський музей вирятовані мистецькі коштовності. У 10 залах музея представлено більш за 300 експонатів. Самая коштовна частка експозиції – іконопіс 16-го початку 20-го століття. Менавіта образи частей за все з'являються предметами контрабанди. Ювелірне мистецтво представлено у музеї виробами сусвітно відомої фірми Фаберже, срібраними кавказькими поясами і кінжалами. У картинній галереї можна побачити твори Айвазовського, Мясоєдова, Виноградова, Урубеля і Ліже. І ще однозначна подія цього дня. Сьогодні заслужений колектив Республіки Білорусь, музична капела «Сонорус» великим святочним концертом у Білдзяржфілармонії відзначає свій 25-годовий ювілей. Про творчість капели, відомий своїми нестандартними музичними експериментами, довідаємося від її мастацького керівника Олександра Хумала. Олександр, здравствуйте. Программа «Калейдоскоп» поздравляет заслуженный коллектив Беларуси, музыкальную капеллу «Сонорус» с 25-летием. Юбилейный музыкальный марафон капелла начала еще в прошлом году, и только за 2016 год было дано 145 концертов. Праздничное настроение в таком насыщенном ритме удалось сохранить? Для нас действительно это большое событие, 25 лет в этот раз, наверное, в жизни. Сезон закончится в начале июля, и уже в августе он откроется новыми концертами и так далее. То есть мы покой нам только снится, что называется. С учетом опыта, мастерства, творческой направленности, что такое четверть века для вашего коллектива? Основателем и руководителем на протяжении более 20 лет был Алексей Александрович Шут, который, в общем-то, и заложил вот основу этой капеллы. Я думаю, что 25 лет – это, конечно, небольшой срок. Есть оркестры и 80, и 150 лет, и 200. Но если говорить о уровне образовательном, уровне культурном, то я думаю, что это все-таки большой период времени. Особенно сейчас, мне кажется, что время сжимается. Поэтому у нас столько концертов, потому что у нас один год за три. Складывается впечатление, что каждое сольное выступление «Соноруса», их только в прошлом году было 79, это очередная премьера. Ну, у нас действительно очень много премьер. Это одна из фишек нашей капеллы, потому что и мое личное желание как музыканта, как артиста показывать что-то публике нашей, что еще не видели, но именно проверенного классики 19, 20, 21 особенно века. Много играем современной музыки западноевропейской. Те, которые уже там, так сказать, к классическому уже репертуару причислены, а у нас еще не слышалось. Поэтому, конечно, репертуара у нас много и премьер у нас тоже много. А по поводу слаженности коллектива хочу сказать, что в любом коллективе, если какой-то уровень хочет добиться руководитель, либо коллектив, либо все вместе, то действительно должно быть общее стремление к какому-то общему знаменателю. Мне кажется, что мы сейчас с музыкантами и с оркестром, и с хором, и с администрацией, это тоже очень важно, смотрим в одну цель. А что вами руководит при выборе репертуара? Есть несколько главных развитий репертуарной политики музыкальной капеллы «Сонорус». Допустим, те концерты, которые я провожу, я отбираю под свой вкус. Такой репертуар, который, возможно, был бы интересен и публике нашей Минской, Беларуси. Мы очень много работаем над детским репертуаром, ставим очень много музыкальных сказок. Музыка всегда молодых белорусских современных композиторов. Сегодня в Белгосфилармонии юбилейный концерт капеллы. В программе произведения польский композитор Хенрик Миколай Гурецкий. Мы услышим сегодня впервые в Беларуси три танца. Яркий, очень эмоциональный опус. Также белорусский молодой композитор Ольга Подгайская сочинила специально для этого дня и посвятила это музыкальной капелле «Сонорус» произведение, которое называется «Ветер окутал лес». Это очень поэтичное, очень эмоциональное произведение для оркестра, хора, органа, сольного фортепиано. И во втором отделении Карл Дженкинс, тоже очень популярный сейчас композитор. Мы исполним его «Месса мира». Спасибо вам большое, Александр. Еще раз поздравляем вас и музыкальную капеллу «Сонорус» с юбилеем и желаем нового творческого дыхания. Спасибо большое. И это все, что мы поспели подрихтовать для вас сегодня. Все выпуски программы «Калейдоскоп» можно найти на YouTube-канале. Познавайте больше разом с нами, подтримливайте культуру и заставайтесь на телеканале «Беларусь 3».